Олимпіяда па фінансавай адукаванасці праводзіцца ўжо ў пяты раз і набывае ўсё большую папулярнасць. Сёлета ў ёй прынялі ўдзел каля 4000 вучняў 10-11 класаў з усёй вобласці. У трэцім удзельнічаюць пераможцы гарадскіх і раённых этапаў, сярод якіх будзе адабраны састаў на рэспубліку. Наша Брестская область имеет хорошие традиции. На протяжении последних 4 лет учащиеся нашей области занимали ключевые позиции в республике. Мы были первыми, мы были вторыми, мы были третьими. И общее количество наших побед, конечно же, на сегодняшний день нас радует. Мы надеемся, что эта традиция будет продолжена и в этом году. Аб тым, што гэтыя юнакі і дзяўчаты добра ведаюць фінансавую справу, не мае сумненняў. У другім туры алімпіяды удзельніца Зайвацэвіч Ліза Шустоўская набрала максімальную колькасць балаў. Финансовая грамотность – это то будущее, которое мы постигаем все больше и больше, и это помогает нам развиваться. Сапраўды, сёння вельмі важна ведаць грашовую сферу ізнутры і звонку. Арганізатары алімпіяды такім чынам прышчыпляюць новыя веды ў плане фінансаў, якія наступным чынам стануць асновай будучыні рэспублікі. Республика Беларусь придает большое значение финансовому образованию, поскольку утверждаются совместные планы Национального банка и Министерства образования. Там задействованы не только банковские структуры, но и налоговые органы. На рэспубліканскім этапе алімпіяды свае веды пакажуць прадстаўнікі з Кобрына і Брэста. Адбудзецца 4 этап 14 снежня ў Мінску ў Нацыянальным банку Рэспублікі Беларусь. Таццяна Ігнатавец, Дзіяна Мішчук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія Брэст.